Пахвалёны Езус Хрыстус. Усіх дзетак запрашаем уперад. Хадзьце, хадзьце ўсе сюды, збіраемся каля алтара. Хадзьце. Усе блізенька да Пана Езуса. Прывітаем Езуса. На коленочки давайте все встанем. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Амэн. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Заставайцеся тут уперадзе, будзем перажываць ужо. Імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. Дарагія браты і сёстры, дарагія дзеці, збіраемся ў нядзелю ў нашым парафіяльным касцёле. Вітаем Езуса Хрыста, які нас запрасіў на гэтую сустрэчу, які сее ў нашых душах зерне Божага Слова. Слова, якое заўсёды актуальнае, якое заўсёды мае вялікую моц. І залежыць, куды гэтае зерне Божага Слова ўпадзе, на якую глебу. Таму будзем сёння ўсе разам прасіць Бога, каб нашыя сэрцы заўсёды былі адкрытыя, каб былі добрай зямлёй, добрай глебай для таго, каб Божае Слова, якое будзе кінута ў нашыя душы, дало вельмі багаты плён, плён Божай ласкі, які нам дапаможа асягнуць вечнае жыццё. Прадставім Пану Богу нашыя просьбы, інтэнцыі, падзякі. Я гэтую найсвяцейшую ахвяру складаю за памерлую Зыбіну Ядвігу у першую гадавіну пасля смерці, просячы добрага Бога, каб адкрыў для яе брамы раю. Каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму, вам, браты і сёстры, што зграшыў я словам, учынкам і занядбаннем. Мая вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Памолімся. Божа, Ты блукаючым паказваеш святло Тваёй праўды, каб яны маглі вярнуцца на добрую дарогу. Дапамажы ўсім хрысціянам адкінуць тое, што супярэчыць іхняй веры, ды імкнуцца да таго, да чаго Ты іх паклікаў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Так кажа Пан: падобна як дождж і снег падае з неба і туды не вяртаецца, але поіць зямлю і робіць яе урадлівай, і яна родзіць і прыносіць плён сейбіту, і хлеб для таго, хто есць, так і слова маё, якое выходзіць з вуснаў маіх, не вернецца да мяне без плёну, пакуль не споўніць тое, што я хацеў, і з поспехам не дасягне таго, дзеля чаго я паслаў яго. Гэта Слова Божае. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Ты наведваешь землю и насычаешь вільгацю, щодро яе узбагачаеш. Божий поток наполненный водою, ты вырощиваешь збожжа. Зерне упало на добрую землю и принесла плен, бо так падрыхтаваў яе, напаіў яе барозны, выраўнаў скібы, размякчыў яе дажджамі, благаславіў яе расліннасць. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Ты год вянчаешь ласкавасцю сваёй, стежки твае струменяць тукам, струменяць на пашы у пустыні, а узгоркі падпяразваюцца радасцю. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Луги апранаюцца ў статкі, даліны пакрываюцца збожжам, усклікаюць яны і спяваюць. Зерне упало на добрую землю и принесла плен. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, думаю, што цярпенне цяперашняга часу нягоднае той славы, якая павінна выявіцца ў нас, таму што надзея стварэння чакае адкрыцця сыноў Божых. Стварэнне пакарылася марнасці недобраахвотна, але праз таго, хто пакарыў яго, у надзеі, што і само стварэнне вызвалена будзе з няволі тлення дзеля свабоднай хвалы дзяцей Божых. Мы ж ведаем, што ўсё стварэнне разам стогне і пакутае ажно да цяперашняга часу. І не толькі яно, але і мы самі, якія маем пачатак Духа, і мы ў сабе стогнем, чакаючы усынаўлення, выкуплення цела нашага. Гэта Слова Божае. Алелюя, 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 алелюя. Зерне гэта Божае Слова сейбіт Хрыстус. Кожны, хто знойдзе яго, будзе жыць навекі. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той дзень Езус выйшаў з дому і сеў каля мора, і сабралася каля яго мноства народу так, што ён увайшоў у човен і сеў, а ўвесь народ стаяў на беразе. І шмат гаварыў ім у прыпавесцях, кажучы: Вось выйшаў сейбіт сеяць. І калі ён сеяў, адны зярняты упалі пры дарозе, і наляцелі птушкі і паклявалі іх. Другія ўпалі на камяністае месца, дзе не было шмат глебы, і адразу прараслі, бо зямля была неглыбокай. Калі ж узышло сонца, яны завялі і з-за таго, што не мелі каранёў, засохлі. Іншыя зярняты ўпалі ў церні і выраслі церні і заглушылі іх. А яшчэ іншыя ўпалі на добрую зямлю і прынеслі плён. Адно ў 100 разоў, другое ў 60, а іншае ў 30. Хто мае вушы, няхай слухае. Гэта слова Пана. Дарагія дзеткі, хвала Хрысту, пахвалёны Езус Хрыстус. Дайце я к вам спущусь сюда. Я поднимусь, наверное, да? Расскажите мне, чем вы занимаетесь на каникулах? Кто хочет поделиться? Гуляем. Гуляете. Что еще робите? Казаки-разбойники во дворе с друзьями играют. Ездим у бабушки. Куда ездите? К бабушке? Кто еще ездит к бабушке? Вы тоже ездите к бабушке. Прямо сейчас у бабушки. Что еще делаем? Помогаем бабушке. Хорошо. В костел ходим, не забываем, да? Молитвы помним, не забыли еще? Или уже немножко призабыли, когда лето началось? Что еще? Книжки, которые на лето задали, читаем. О, ничего себе, все слышали? Кто еще книжки читает, которые на лето задали? Что, только один человек читает книжки? Два человека? А, вам не задали, все, я понял, вам не задали. Хорошо. А кто в Тракеле ходил в пятницу? Ходили? Вчера ходила в Тракеле? Или по Тракелям ходила вчера? Ехала. Кто еще ходил? Вы ходили, да? В пятницу ходили. Понравилось? Кто первый раз ходил? Мы 2 раза. Какие умнички. Хорошо. Кто-то из вас сказал, что ездит к бабушке, да? Что вы там у бабушки делаете? Расскажите мне. Играем. Так, не тот ответ хотел услышать. В волейбол играет. Тоже не тот. На деревню едем, картошку копаем. О, уже ближе. Что еще? Она на Черное море ездила. А, у тебя бабушка на Черном море живет? Нет? Добро. Что еще делаем у бабушки? У кого вообще бабушка в деревне живет? Давайте так. Или прабабушка, может, есть? Я помогаю крестному дрова рубить. Дрова рубить? Какая ты умница. Всем бы таких племянниц. У У меня тоже есть прабабушка. Тоже есть прабабушка. И что ты с ней делаешь там? В деревню ездишь к ней? Или она в городе живет? Тут живет. Тут, да? В костеле. Ну, хорошо. Ребята, вы когда-нибудь были на поле? Были на поле, да? На любом. Весной были на поле? Не были? Летом только были. Что мы там видели? Что мы там видели? Кукурузу и пшеницу. Кукурузу, пшеницу, какие еще культуры знаем? Еще знаем культуры. Ячмень. Ячмень, правильно. Как вы думаете, что нужно сделать, чтобы они выросли? Вода и свет. Правильно, нужно, это обязательно. Посадить их. Посадить надо. А что мы садим? Зернышко. Зернышко садим. Либо еще что делаем? Сеем. Сеем что? Семечко, да? Семечки сеем. Правильно, ребята. Вот сегодня мы услышали в Божьем Слове, да, что вышел сейбит. Кто такой сейбит? Который сеет. Вам ничего странным не показалось? То, как он сеял, что показалось странным? Уже не кажется. Он сеял на каменистую землю, на добрую землю и на что-то еще, на тернии. Правильно, верно. Какой-то странный сейбит, да? Вот вы бы, если вышли бы сеять, там, не знаю, да, помидоры садить, вы бы на дорогу садили бы помидоры на асфальте? Нет. А в колючке садили бы? А куда садили бы? В огород, правильно. В огород. Почему в огород? Потому что в огороде бы они... Она будет только отлетать вам в нос. Правильно, будет отлетать мне в нос. Ну, правильно говорите. Если мы посеем, что, кинем на асфальт, ничего даже не прорастет, да? Семечко засохнет. Что Пан Иисус говорил, да? Что то зернышко, которое упало на дорогу, что с ним произошло? Кто помнит? Если бы даже мы и смогли бы посадить помидор на дороге, то его бы передавило бы КамАЗом. Возвращаемся. Помните, зернышко падает куда? На дорогу, да? Что с этим зернышком произошло? Вороны склевали, да? Потому что, ну, кто на дорогу кидает это зернышко? Ребята, в нашей жизни тоже так бывает. Вы же понимаете, что Пан Иисус нас тут не учит, да, как за огородом следить. Пан Иисус говорит нам о наших сердцах. Хлебом кормим. Хлебом утки, понятно. Ребята, мы все понимаем, что этот сейбит — это кто? Бог, да, Пан Иисус. А зернышко, которое он кидает, это что? Ближе, теплее? Нет. Смотрите, Бог бросает зерно, да? Что это за зерно? Вера, да, это Божье Слово, это Божья любовь, которую Он дает, да, бросает. И вот смотрите, Божье Слово, которое попадает в человека, как на дорогу. Кого может символизировать вот эта дорога, да, какого человека? Такого, который слышит, но не слушает, да? Какой пример может быть? Например, вам мама говорит, да, который не хочет слушать, неверующий человек, да? Например, вам мама говорит или папа, надо сходить в магазин, а нам так лень, да, девчонки, бывает такое? Ку-ку, мы здесь, возвращаемся. А нам не хочется, да, и мы делаем вид, как будто бы мы даже не слышим. Бывает такое? Ну и слава Богу, что не бывает. Ты и так ходишь, умница. Следующее что? Куда? Правильно, пока не ходи. Следующее что? Сейбит как, куда зернышко бросил? В камни, да? В камни зернышко упало. Быстро проросло, потому что нет земли, да, сразу же пустилось. Но из-за того, что не было корней, пришло солнце, и оно высохло. Да? Кого символизирует такое зернышко, кинутое на камни? Человека, который, скажем, такой нестабильный. Даже садить, а его попросили. Например, смотрите, до коммунии кто был в этом году? Кто был до первой коммунии в этом году из вас? Не было еще здесь никого? Были? Кто помнит, сколько человек до коммунии приступило в этом году? Ну, где-то 100. 100. А нас здесь сколько сейчас? Сколько нас тут? Да? Человек 20-30 где-то, да? А где остальная? 70-60. Видите? Мы приходим к Богу, да, мы слушаем Божье Слово, даже иногда хотим Его слушать. Но потом очень быстро наш огонек начинает гаснуть, да, начинается лето, каникулы, и у нас совсем другие дела, да. Следующее зернышко падает куда? Так, иду в этот совет, у вас тут, наверное, интереснее. Куда следующее зернышко падает? В костел падает. Ну, не совсем в костел. Куда падает следующее? Дорога была, камни были. Куда третье было? Не-а. Добрую землю. Еще было. Перед доброй землей. Воду. Терни были, колючки были, да? Колючки, такой терновый колючий куст. Зернышко туда упало, и оно даже там взошло и проросло. Но потом проросли тоже эти колючки, которые просто этому зернышку дальше не дали развиваться. Что это нам подсказывает? Это тоже очень часто может быть и у нас. Да, мы слушаем Божье Слово, мы приходим в костел, мы молимся, да, но, как уже вот говорю, лето начинается, у нас что, каникулы, у нас интернет появляется, да, нам не хочется, нам лень, мы не хотим уже ходить, не знаю, до костела, нам хочется играть в казаки-разбойники. Ну, я шучу. У нас куча других дел, которые гораздо интереснее того, чтобы слушать Божье Слово, да, чтобы приходить к Богу, приходить в костел. Да, мы делаем себе такие каникулы от Бога, от костела. И последнее зерно падает куда? Помню. Куда падает? В добрую почву. В добрую почву. Туда, куда мы хотели посадить свои помидоры. Добрая почва, которая даст большой плод, да, большие плоды. Добрая почва, которая плодородная, которая, да, полна питательных веществ, воды, минералов, и мы точно знаем, что это зернышко прорастет. Знаете, что это за зерно? Кто знает? Фасоль это. Смотрите, какое зернышко маленькое. Все видите? Видите, какое зернышко маленькое? И все мы прекрасно знаем, что если мы посадим это маленькое зернышко, что оно сделает? Вырастет, да? Фасоль большой не вырастает. Видели, как растет фасоль или не видели? Видели. Не вырастает. У меня на даче фасоль растет. Ну, на даче фасоль растет. А прикиньте, есть такое зернышко, малюсенькое-малюсенькое, из которого огромное дерево может вырасти, да? Вот заметьте, что Пан Бог, Господь, Он никогда не ждет от нас каких-то великих дел, да? В первую очередь, Он хочет, чтобы мы начинали с маленьких дел, самых иногда незаметных. И вот этим маленьким зернышком, которое может прорасти в нашей жизни, которое может дать большой-большой плод, может стать одно маленькое доброе дело, может стать одно маленькое, коротенькое, да, доброе слово. Например, спасибо, прости меня, пожалуйста, да, я тебя люблю, я по тебе скучаю, да, или короткая молитва, которая идет от сердца. Так действует Пан Бог. Помните, мы с вами говорили в начале, что этот себет, сеятель, очень странный, что он разбрасывает эти зерна, семечки, да, куда попало. Так действует Господь Бог, потому что для Него любви не жалко. И Он дает свою любовь и тем людям, которых это Божье Слово не останавливается, да, которые не хотят его слышать, и те, которые потом заглушают это Божье Слово какими-то другими повседневными делами, да, суетой, те, которые забывают о Божьем Слове. Но Господь любит всех одинаково. Но уже от нас зависит, да, что мы с этим Божьим Словом сделаем в нашей жизни, что мы сделаем с той любовью, которую Пан Бог посылает, да, и сеет в каждом из нас. Поэтому сегодня мы будем Бога просить, да, всегда, чтобы ничто в нашей жизни не стало важнее Божьей любви. Ничто в нашей жизни, чтобы не стало важнее, да, и интереснее Божьего Слова. Чтобы мы всегда были той доброй землей, на которой вырастут не только хорошие помидоры и огурцы, а прежде всего, чтобы мы стали хорошими христианами, хорошими людьми, и чтобы мы своей любовью давали хорошие плоды также и пример для других людей. Согласны? Согласны. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога Айца, якому мы вызналі нашу веру, з даверам узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён надана паказваў свету сапраўдны сэнс Хрыстовага вучэння. Цябе просім. Молімся за святога Айца, а таксама за ўсіх біскупаў і прэзбітэраў, каб Бог асвячаў і ўмацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелія. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашылі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Цябе просім. Молімся за тых, хто не прымае Хрыста, каб яны паверылі ў Яго і знайшлі ў Ягоным вучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Цябе просім. Молімся за тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Цябе просім. Молімся за ўсіх памерлых з нашых сем'яў, асабліва ў гэтай святой імшы за Зыбіна Ядвігу ў першую гадавіну яе смерці, каб добры і міласэрны Бог адкрыў для іх брамы вечнага жыцця. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняя сустрэча з Хрыстом напоўнена нас радасцю і спакоем. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя малітвы і напоўні нас дарамі Тваёй бязмежнай любові праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыйме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары свайго Касцёла, перамяні іх у духоўны пасілак для Тваіх верных, каб, прымаючы яго, яны ўзрасталі ў святасці, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ў сваёй міласэрнасці так палюбіў свет, што спаслаў нам як адкупіцеля свайго Сына. Ён стаў падобным да нас ва ўсім апрача граху, каб ты мог любіць у нас тое, што палюбіў у сваім Сыне. Праз яго паслухмянасць ты вярнуў нам дары сваёй ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё воскресенне. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, Каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збаўленныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сабе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Памолімся. Умацаваныя Тваімі дарамі, просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні. Просім правесці наступныя ружанцовыя групы: ў панядзелак Маці Божай Фацімскай, у аўторак Каралевы Мучаніка, у сераду Святой Сям'і, у чацвер Маці Божай Успамогі, у пятніцу Маці Божай Ласкавай, у суботу Маці Божай Добрай Рады, у нядзелю 18 гадзіне Маці Божай Нястомнай Дапамогі. На гэтым тыдні ў літургіі будзем адзначаць 13 ліпеня, заўтра, з рацыі фацімскіх аб'яўленняў адбудзецца фацімскае набажэнства, пачатак набажэнства 18:00, святы ружанец з інтэнцыямі, святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. 15 ліпеня ўспамін святога Банавентуры, біскупа і доктара Касцёла, дзень імянінаў біскупа Уладзіміра, пастыра нашай дыяцэзіі. Памолімся за нашага пастыра, асаблівым чынам будзем помніць аб яго ў гэты дзень. 18 ліпеня адзначаем успамін чарговай гадавіны мучаніцкай смерці благаслаўлёнай Мар'яны Бярнацкай, святароў і жыхароў Гродна, якія загінулі, былі расстраляныя гітлераўцамі ў 1943 годзе. У днях 18 і 19 ліпеня у Гудагаі адбудзецца ўрачыстасць у гонар Маці Божай Шкаплернай. У днях з 5 па 8 жніўня адбудзецца фармацыйны лагер «Дні адпачынку» для адміністрантаў нашай парафіі. Усіх сардэчна запрашаем, а падрабязную інфармацыю можна атрымаць у ксяндза Марціна. Таксама ў наступную нядзелю 19 ліпеня ахвяраванні, збіраныя падчас святых імшаў, будуць прадназначаны на патрэбы нашай гродзенскай дыяцэзіі. Выходзячы з касцёла і ў закрыстыі, можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякую за ўдзел у пешай пілігрымцы ў Тракелі. Для тых, хто адважыўся і пашоў, вялікі вам за гэта дзякуй. Дзякую усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Дзякуем за кветкі і заахвочваем прыносіць іх далей, каб упрыгожваць алтары нашай святыні. Столькі было б нашых парафіяльных аб'яваў. Дзякую за дар супольнай малітвы ўсім. Пахвалёны Езус Хрыстус. Дазвольце ад імя ўсіх пешых пілігрымаў, якія вырушылі адсюль з гэтага касцёлу ў 12 гадзін у пятніцу, выказаць словы падзякі ў першую чаргу шаноўнаму біскупу Владзіміру, які прыехаў да нас, які паблагаславіў нас, ішоў разам з намі, мадліўся. Асобныя словы падзякі хочацца выказаць нашым ксяндзам, ксяндзу пробашчу Віталію, ксяндзу Дмітрію Мальцу, ксяндзу Марціну, ксяндзу Андрэю, якія мадліліся, якія разважалі, якія спявалі, як мы ішлі. І асобныя словы падзякі хочацца выказаць ксяндзу Марціну за міні-канферэнцыю, якая мела вельмі вялікі сэнс для нас, пілігрымаў. Мы павінны задумацца над гэтымі словамі, над гэтым яго разважаннем для нас і выконваць тое, што ён нам казаў. Каля 6 гадзін мы ўжо былі з Божай дапамогай у Тракелях, ішлі, мадліліся. І хочацца падзякаваць моладзь і тых, хто граў на гітары, хто спяваў так прыгожа. Было Вельмі добра. Дзякуем пану Богу за добрую пагоду. Дайшлі, дзе нас сустрэў хазяін, гаспадар санктуарыя Тракелі Вадзім Сурвіла, паблагаславіў нас, сустрэў нас, было вельмі прыемна. Дзякуем усім біскупам, усім святарам, сёстрам законным, якія былі на імше, мадліліся, праводзілі, дапамагалі клерыкі. Усё было вельмі цудна. У кожнага была магчымасць памадліцца да Маткі Боскай Тракельскай. Жадаем усім моцнага, моцнага здароўя, натхнення, добрага настрою, дапамогі Пана Бога. Дзякую усім. Дзякую таксама, пані Алена, за гэтае прыгожае сведчанне пілігрымавання. Гэта таксама такі добры прыклад таго, як пан Бог кідае гэтае зерне, і, напэўна, праз вашае сведчанне яно павінна так у нашых сэрцах прарасці. Гэтае прыгожае сведчанне пілігрымавання, і ў гэтым годзе з Лідскай фары вырушыла 200 удзельнікаў у Тракелі. Спадзяёмся, што ў наступным годзе будзе 400, а можа і 600. Прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.